Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з творам Міколы Лупсякова «Мэры Кэт». Трэцяя частка. Усю восень, аж да першых маразоў, я не размаўляў з Эмай. Пры сустрэчах адварочваўся, на уроках не пазіраў на яе. А калі нашы позіркі выпадкова сустракаліся, дык я надаваў свайму твару пагардлівы выраз. Я дамогся свайго. Мяне пасадзілі на другую парту. Эму, відаць, здзівіла і ўразіла мая адкрытая пагарда. Некалькі разоў, неўпрыкмет, я заўважаў на сабе яе здзіўлены позірк. Чым больш я цураўся яе, тым часцей яна пазірала ў мой бок. Затое ўсё больш і больш радаваўся, бачачы яе збянтэжанасць і разгубленасць. «Так табе і трэба», – разважаў я. Неяк аднойчы ў выхадны дзень я ішоў па вуліцы і на рагу нос у нос сутыкнуўся з Эмай. «Ой!» – спалохана ўсклікнула яна. Я моўчкі пачаў яе абыходзіць, але яна раптам схапіла мяне за руку. «Слухай, Антон, чаго ты мяне цураешся? Што я табе зрабіла, пантона Мантона да Мантона? Я ж не вінавата, што настаўніца заўважыла, як ты кінуў шарык. Я ж нікому нічога не сказала. Капітан зграі, дзе твае разбойнікі? Што ты ходзіш заўсёды адзін?» Я абыякава паглядзеў на Эму. Але ж хіба можна было не заўважыць яе, круглатварую, прыгожую, з доўгай касою, што была перакінута наперад цераз плячо. І ўсё ж пагарда перамагла. Я адвярнуўся і амаль подбегам пашабаваў па вуліцы. Аглянуўся. Яна пакрыўджана усміхнулася і нейкі час стаяла на месцы, пазіраючы сабе пад ногі. У школе выхадныя дні для вучняў старэйшых класаў наладжвалі вечары мастацкай самадзейнасці і танцы пад баян. На такіх вечарах звычайна бывалі дзяжурныя настаўнікі. Да танцаў я не ахвотнік. Але на гэты раз я рашыў схадзіць паглядзець, як вучні танцуюць. Мне раптам палегчала. Я павесялеў, настрой мой палепшаў. Старанна адпрасаваў свой новы касцюм у клетку, надзеў гальштук пад белую шаўковую кашулю, наваксаваў туфлі. Прыбраўшыся, я доўга круціўся перад люстэркам. З непрывычкі мне было сорамна ў маім новым адзенні. Тым больш, што я апрануў і нядаўна купленае новае паліто. Некалькі разоў я спыняўся, наважваючыся вярнуцца дадому, але нейкая сіла цягнула да школы. Прыйшоўшы ў школу, здаў у гардэроб сваё паліто і ціхенька пашабаваў па калідоры. У калідоры было шмат вучняў, найбольш дзяўчынак. Дзверы ў адным класе былі расчынены, там ігралі на баяне. Я падышоў да дзвярэй і пачаў глядзець, як вучні вучацца танцаваць. І раптам убачыў Эму. Яна сядзела поплеч са старшай піянер-важатай і пра нешта з ёю гаварыла. Павярнулася, убачыла мяне і пырснула смехам. Пэўна, ёй кінулася ў вочы маё новае адзенне. І як гэта я забыўся, што магу сустрэць тут гэтую Мэры Кэт? Я ж за ўвесь дзень пасля той сустрэчы ні разу пра яе не падумаў. А ёй, пэўна, здаецца, што гэта я для яе так прыбраўся. Не дачакаецца. Я з ёй не толькі сябраваць, а і зусім знацца не хачу. У яе сваё жыццё, а ў мяне сваё. Я пагаварыў трохі з аднакласнікамі і пайшоў дадому. Паважаныя слухачы, дзякуй вам за ўвагу. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал.